Скажите, калі ласка, ви ще працягваєте працаваць на хуткай дапамозе? Так, працягваю. Зноўку вы сталі чэмпіёнкай Беларусі. Віншуем вас. Але у вас бываюць начныя змены на працы? У меня заўсёды я працую 24 гадзіны, суткі праз двое. Два у меня выходных и один 24-гадзінны працоўны дзень. Як вы зможаце трэніравацца пры такіх умовах? Калі я хожу в отпуск, ці мне даюць выходныя, я трэніруюся 2 разы на дзень. В астатні час некаторыя падтрымоўваюцца, адна трэніровка ў дзень, гэта дакладна. Вы збіраецеся рыхтавацца на чэмпіянат свету Швецыі? Так, збіраюсь, калі мы знойдзем фінансаванне. Думаю, што я паеду. Вы адзін з самых каларытных байцоў, шмат на вас тату. Напэўна. Ці можаце апісаць, што некаторыя з іх азначаюць? Каждый з малюнкаў адзначае для мяне некую мою маленькую частку жыцця. Гэта там, напрыклад, чумны доктар, гэта як сімвал хуткай дапамогі ў наш час. Гэта ружы, якія сімвалізуюць дабро, але, можна сказаць так, дабро з кулакамі, магчыма. Вось. Гэта герб любімого футбольного клубу. Там, маленькія часткі майго жыцця, якія я праходзіла ў маленстве ці ў падлетачным узросце.